Еўрарадыё.FM. Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, і гэта не звычайны эфір, а талаковы сумесны праект Еўрарадыё і краудфандынгавай платформы talaka.by. І сёння у нас абсалютна незвычайны госць, бо інтэрнэт і новыя тэхналогіі, звычайна яны асацыююцца, Іосиф Павлович, з маладымі людзьмі, будзем шчырымі, але галоўны рэдактар газеты «Народная воля» Іосиф Середзіч у нашай студыі. Прывітанне, Іосиф Павлович. Добрый день, дороженькі. Што вы скажаце вось наконт гэтага майго такога, як гэта, эйджысцкі запіл такі, да? Ці цяжка было вам зразумець, што такое краудфандинг, да? Ці шмат спатрэбілася тлумачэнняў ад, не ведаю, супрацоўнікаў больш маладых? Вы ведаеце, я крытычна стаўлюся да анавацый, і ў дадзеным выпадку сапраўды нам, людзям старэйшага пакалення, не зусім зручна карыстацца многімі новымі тэхналогіямі. Але, як вы бачыце, вымушаны вывучаць это все. І вымушаны, і атрымліваецца, таму што на сайце Талака, да чаго мы, да нашай тэмы размовы, распачалася краудфандынгавая кампанія, якую праводзіць наўпрост газета «Народная воля». Мэта гэтай кампаніі падпісаць на газету ўсе бібліятэкі Беларусі. Я так разумею. Я думаю, што можа і іх больш, чым 600, але ў нас ёсць спіс менавіта на такую колькасць. В основном это вясковые, региональные библиотеки, районные, областные, и у некоторых городах не одна ж библиотека, много. Дай Бог, каб мы сегодня справились с вот этим проектом. Як вы прыйшлі да гэтай ідэі? У чым была праблема, якую вы такім чынам вырашаеце? А вы ведаеце, мы ж зямныя людзі. І мы разумеем, наколькі сёння складана, цяжка пражыць чалавеку, асабліва у сельскай мясцовасці, у рэгіёне недзе. Калі заробкі невысокія, тут хочацца і дзіця апрануць, хочацца і вырашыць некаторыя яшчэ па гаспадарцы там пытанні. І ўжо прама давайце скажам, што не заўсёды і не ў кожнага чалавека ёсць сродкі для таго, каб падпісацца на выданні перыядычныя. У тым ліку і на народную волю. А ўсё ж такі сёння кожны чалавек па Канстытуцыі мае права на інфармацыю, на атрыманне інфармацыі. Таму праз бібліятэкі, мне здаецца, што вот наше слово, праўдзівае, аб'ектыўнае асабліва слово народнай волі, дойдзе да больш шырокай аўдыторыі. Вось цікавае пытанне. Мне складана сказаць, канешне, калі я быў хлопчыкам маленькім, я быў запісаны ў бібліятэку, але гэта было яшчэ пастсавецкія часы, і з таго часу шмат чаго змянілася. Як вы думаеце, ці можна зараз праз бібліятэкі дагрукацца да нейкай вялікай аўдыторыі і шырокай, так, і якая гэта будзе аўдыторыя? Вы ведаеце, можа, з год таму мы ўжо за кошт нейкіх сродкаў народнай волі падпісваем частку бібліятэкі. І вот з год таму прыкладна я наведаў Смалявіцкую раённую бібліятэку. Па-першае, я пацікавіўся, ці вядзецца падшыўка нашай газеты ў гэтай раённай бібліятэцы. І я по-добраму быў здзіўлены, калі мне такую падшыўку паказалі. Затым ёсць яшчэ фармуляр, які сведчыць пра тое, колькі чалавек, скажем, папрасілі эту падшыўку з тым, каб пазнаёміцца са свежымі нумарамі той же народнай волі. І зноў жа я по-добраму быў здзіўлены, калі ўбачыў, што многа людзей ўсё ж такі чытаю, прыйшлі ў бібліятэку раённую, каб можа не толькі кніжку нейкую взяць, пачытаць часопіс, але і калі даведаліся нейкім чынам, што і народная воля паступае, чаму ж не пачытаць? То бок вы не з бухты-барахты, а мелі, ў прынцыпе, доказы таго, што гэта працуе.
А колькі прыкладна і за якую суму, хаця не ведаеце, ёсць у вас гэтай лічбы ў галаве зараз, да, атрымлівалася ахапіць раней? Ну і вось падыходжу да таго, што заўжды цікавіць гледачоў нашай праграмы, грошы. 30 000 рублёў трэба сабраць згодна з мэтамі кампаніі. Наколькі хопіць гэтых грошай, да, як яны будуць размеркаваны? Ну, па-першае, гэтая сума разам з тымі выдаткамі, якія мы панясем, разлічваючыся з банкам, таму што нейкі свой працэнт возьме банк вот за здзяйсненне гэтай аперацыі. Частка, мне здаецца, талакоўцам там невялічкая, а ўсе астатнія сродкі пойдуць менавіта на падпіску для бібліятэк, газеты для бібліятэк. То бок на паўгода, я так разумею. Да, пакуль мы разлічваем на вот справа тым, што падпісная ж кампанія зараз падзелена на две часткі. На першае паўгоддзе і другое паўгоддзе. Можна падпісацца на месяц, можна на 2, можна на квартал, а можна адразу, скажем, на 6 месяцаў. Таму мы ўжо лічым, што калі зберем салідную суму, то лепей за ўсё, каб бібліятэкі ведалі, разумелі, што яны будуць атрымліваць як мінімум 6 месяцаў. Ну, а што далей будзе, час пакажа. Ось я зараз 30 000 падзелім на 600 бібліятэк, атрымаем па 50 рублёў на кожную бібліятэку ў сярэднім, да? Да, а 50 падзелім на 6. Па 8 рублёў на месяц на кожную бібліятэку. Да. А ці хопіць гэтага увогуле? Вот 8 рублёў. А значит, подписный кошт на нашу газету, вот коли пойти на пошту подписываться, менее, чем 8 рублёв. Там, знаете, 7 рублёв, может, и несколько копеек. Тому частка вот менавіта поміж от 7 рублёв до 8 и пойдзе на выдатки, звязанные с организацией этой акции. То бок, у прынцыпе, кошт для бібліятэкі будзе прыкладна роўны кошту для чалавека. Да. Ну, не магу я пазбавіцца асацыяцыі з такой штукай, ведаеце, як ведамасная падпіска. Ёсць такая, да? Калі на выратавальнік Беларусі, да, там, ну, і не толькі прымусова падпісваюцца нейкія там школы, ну, і так далей. Да. Вось ад гэтай падпіскі ці змогуць бібліятэкі нейкім чынам адмовіцца? І ці як бы это запытацца, ці прадугледжваеце вы нейкі супраціў нават з іх? Я разумею ваше пытанне, яно не правакацыйнае, яно сур'ёзнае пытанне. Вось скажу, мы на сённяшні дзень за кошт сваіх ресурсаў, тых ресурсаў, якія мы змаглі прыцягнуць, мы оформили подписку, скажем, на другое паўгоддзе 2018 года для 350 библиотек. 350 библиотек на сённяшні дзень. И я вам шчыра скажу, только одно непоразумение было з одной з библиотек. Калі яны патэлефанавалі и сказали, что, ведаеце, а вось мы ж вас як быццам бы и не просили, а чамусьці вот ваша газета трапила на наш стол. Я сказал, дороженькие, вы ж павінны выказаць нам падзяку, что мы знайшлі магчымасць, да, и забяспечили вашу библиотеку. А галоўная задача библиотеки — донести информацию, якая и ў газетах, и ў книжках, и ў часописах, и на других носьбітах, так скажем. Тому мы дапамагаем вам выконаць вашу прафесійную задачу. И пасля этой размовы, як быццам бы праблема наогул знікла. Я, правда, не пацікавіўся до сённяшняга дня, як яны ставяцца да нашай газеты, калі яны атрымліваюць падшыўку. Але спадзяецеся, што падшыўку вядуць, што не выкідаюць з гэтай газеты. Я думаю, вы разумееце правильно, нават калі толькі супрацоўнікі бібліятэкі прачытаюць газету, то ўжо некалькі чалавек, ужо некалькі. А калі яны зацікавяцца тым ці іншым матэрыялам, яны могуць нават газету эту аднесці да хаты, альбо ўручыць там сябру, сяброўцы, скажу, на, прачытай, вось глядзі, якая цікавая публікацыя ў народнай волі. Таму тут, мне здаецца, што і бібліятэкі, і дзяржаўныя установы, і мясцовыя ўлады усе павінны быць удзячны таму, што мы пайшлі на гэты праект. І мы дапамагаем таму ж дзяржаўнаму бюджэту сапраўды,
больш укласціся у развіццё тых жа мясцовых бібліятэк, таму што на сённяшні дзень за кошт дзяржаўных сродкаў подписываются только дзяржаўныя выданні. Но это ж вядома, што ў першую чаргу, і то я упэўнены, што не ўсе тыя выданні, якія гадоў, скажем, 30 таму назад поступалі у тую ж вясковую бібліятэку. Я памятаю, калі у бібліятэку, у нашу вясковую, доходзіла не толькі раённая газета, не толькі абласная, а ўсе рэспубліканскія, нават дзіцячыя. Ну, сёння такіх магчымасцей, мабыць, няма ў дзяржавы, але мы дапамагаем вырашаць гэтую інфармацыйную праблему. Мне, канешне, калі шчыра, ад гэтага крыху сумна. То бок, хочаш, каб бібліятэка падпісалася на твою газету, дай ёй грошы на тое, каб яна падпісалася на твою газету. Да? Выратаванне бібліятэкі ў тваіх руках, як бы, хочаш там прысутнічаць. Не гэта адбываецца з нейкіх цікавасцяў чытачоў, да, што яны хочуць чытаць, што яны хочуць бачыць там, да? А мы самі мусім клапаціцца, да, пра тое, каб газета трапіла ў бібліятэку. Па-першае, як вы заўважылі, мы ж вызваляем тыя ж бібліятэкі супрацоўнікаў ад складанага маральнага выбару. Да, ад выбару і ад клопатаў. Яны атрымаюць газетку ў гатовым ужо выглядзе і без нейкіх намаганняў, без збору тых жа грошай. А вось тое, што праз вось гэты цэнтр, асветніцкі цэнтр, а бібліятэкі з'яўляюцца галоўнымі асветніцкімі цэнтрамі на месцах, інфармацыя праб'ецца да больш шырокай аўдыторыі, што засведчана як галоўная мэта канстытуцыйная нават, з тым, каб людзі мелі доступ да свабоднага слова. Гэта вялікая праца, наша сумесная, можна сказаць. Ну, не магу не задаць все ж таки правакацыйнага пытання. Мне, як прадстаўніку радыёстанцыі, якая выходзіць у інтэрнэце, ўсё ж таки хочацца ведаць вашае гледзяшча на тое, калі ўжо газеты канчаткова і беспаваротна сыдуць з нашага жыцця. Я думаю, што не пры маім жыцці і не пры вашым, паколькі вы маладзейшыя за мяне, гэта не адбудзецца. Даражэнькія, кожны сродак масавай інфармацыі павінен выконваць сваю, так сказаць, сваю задачу. Ёсць інфармацыйныя, так сказаць, сёння электронныя сродкі масавай інфармацыі, якія маюць магчымасць імгненна на працягу некалькіх секунд, скажем, там даць паведамленне, што адбываецца там, але газета — это газета для сур'ёзнага чытання. Аналітычныя матэрыялы, публіцыстычныя матэрыялы, нават такога аглядальніцкага пытання, я б сказаў бы, ўсё ж такі лепей, калі ты возьмеш газету і можа залоўкам, а можа нават на падушцы перад сном падумаеш. Ну, скажыце, як можна, напрыклад, сёння чытаць у электронным варыянце, скажем, «Новую зямлю» Якуба Коласа. Я думаю, што шмат хто чытае, альбо «Войну и мир» там Толстого, альбо «Русский лес» там Лявонова все-таки. Ёсць рэчы, якія менавіта будуць цаніцца і праз 30, і праз 40, і праз 100 гадоў. Таму я не магільшчык друкаваных сродкаў масавай інфармацыі і упэўнены, перакананы, што гэта ніколі не наступіць. Іншая справа, што тыя ж газеты будуць мяняць не толькі аблічча, але будуць мяняць і змест. І галоўны упор будзе рабіцца менавіта на прафесіяналізм публікацый, на прафесіяналізм аўтараў. Иосиф Павлович, я думаю, что ваша краудфандинговая кампания и есть прикметой того, как газеты меняются згодна с часом. Спасылку на эту кампанию вы знойдете на сайте Еврорады, натурально на сайте talaka.org. А нам час сыходзіць на выпуск навінаў. Дякую, что пришли до нас. До побачення. Дякую вам за допомогу. И удачи народной воле у яе краудфандинговой кампании по доставце газеты для библиотек. Павел Свердлоў працаваў при микрофоне. Пачуемся на Еврорадио.
Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.